Припынак. Дыспетчарскі пункт завод Цветатрон. Наступны припынак Кавалёва. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак Кавалёва. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23 В. Припынак Кавалёва. Наступны припынак рынок Лагуна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак рынок Лагуна. Припынак рынок Лагуна. Наступны припынак Луцкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны припынак Луцкая. Паважаныя пасажыры, на прыпынках не падыходзьце блізка да бардзюра тратуара да поўнага спынення аўтобуса. Прыпынак Луцкая. Наступны прыпынак 28 ліпеня. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак 28 ліпеня. Прыпынак 28 ліпеня. Наступны прыпынак Вяслярны канал. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Вяслярны канал. Нагадваем, пасля аб'явы пра тое, што дзверы зачыняецца, пасажыру забаронена ўваходзіць у аўтобус і выходзіць з яго. Прыпынак Вяслярны канал. Наступны прыпынак Цэнтр маладзёжнай творчасці. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Центр молодежной творчести. Уважаемые пассажиры, безбилетный проезд и передача талонов обращается для автобусного парка с существенными убытками, а значит, не дают ему возможность обеспечить нормальную работу общественного транспорта. Прежде чем передавать или принимать из чужих рук использованный талон, задумайтесь, на обмане далеко не уедешь. Автобус рухается по маршруту номер 23 В. Припынок Центр молодежной творчести. Наступный припынок Зеленая. Осторожно, дзверы зачиняется. Наступный припынок Зеленая. Припынок Зеленая. Наступный припынок Мопра. Осторожно, дзверы зачиняется. Наступный припынок Мопра. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі, інвалідам, людзям пажылога ўзросту. Прыпынак Мопра. Наступны прыпынак праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак праспект Машэрава. Прыпынак праспект Машэрава. Наступны прыпынак ЦУМ. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак ЦУМ. Прыпынак ЦУМ. Наступны прыпынак Леніна. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак Леніна. Паважаныя пасажыры, будзьце уважлівымі і асцярожнымі падчас руху. Каб не згубіць раўнавагу і не ўпасці, трымайцеся за поручні.
Припинок Леніна. Наступний припинок сквер Иконникова. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок сквер Иконникова. Припинок сквер Иконникова. Наступний припинок площа Леніна. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок площа Леніна. Автобус рухается по маршруту номер 23. В. Припинок площа Леніна. Наступний припинок парк 1 мая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок парк 1 мая. Припинок парк 1 мая. Наступний припинок мостовая. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок мостовая. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак мостовая. Наступны прыпынак брэсцкіх дывізій. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок брэсцкіх дывізій. Припинок брэсцкіх дывізій. Наступный припинок аэродромная. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок аэродромная. Уважаемые пассажиры, не допускайте порчи салона автобуса. Чистый и опрятный салон, неповрежденное сиденье – одно из условий комфортной поездки пассажиров. Припинок аэродромная. Наступный припинок белорусская. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок белорусская. Припинок белорусская. Наступный припинок транспортная. Осторожно, двери зачиняются. Наступный припинок транспортная. Припинок транспортная. Наступний припинок лейтенанта Рабцева. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок лейтенанта Рабцева. Припинок лейтенанта Рабцева. Наступний припинок Славнафта. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Славнафта. Паважаныя пассажыры, пры ўваходзе ў аўтобус, калі ласка, здымайце заплечнікі. Припинок Славнафта. Наступний припинок Вуліца Працоўная. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Вуліца Працоўная. припинок Вуліца Працоўная. Наступний припинок Інтертранс. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Інтертранс. Припинок Інтертранс. Наступний припинок будаўнічае.
Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – будаўнічыя. Прыпынак – будаўнічыя. Наступны прыпынак – прамтэхніка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – прамтэхніка. Прыпынак – прамтэхніка. Наступны прыпынак – безыменная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – безыменная. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 23. Прыпынак – безыменная. Наступны прыпынак – Санта-Брэмар. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Санта-Брэмар. Прыпынак – Санта-Брэмар. Наступны прыпынак – Брэст-галоўзабеспячэнне. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Брэст-галоўзабеспячэнне. Прыпынак – Брэст-галоўзабеспячэнне. Наступны прыпынак – гандлёвы дом «Ідэал». Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – гандлёвы дом «Ідэал». Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – гандлёвы дом «Ідэал». Канцавы прыпынак.